Вось адна з гісторыяў з рэйтынгу 18+, апісаная Абрамам Рабкіным. Неяк зайшоў у аптэку Даразоўскага адзін франт на падпітку, у строй ды пры гальштуку. Заклаўшы руку за борт пінжака і злёгку пагойдваючыся, франт папрасіў прадаць яму самы вялікі прэзерватыў. Пагардліва зірнуўшы на прапанаваны пакецік, франт патлумачыў, што яму патрэбны такі памер, які ён мог бы надзець на сябе цалкам. «Навошта?» – зажмурыўшыся, спытаў правізар Разоўскі. «Але бачыце», – імкнучыся вытанчана будаваць сваю прамову, працягнуў франт. «У нас на чырвоным харчавіку, у сувязі з маючым адбыцца відавочным надыходам чарговага Новага года, намячаецца баль-маскарад. Так я б хацеў убрацца мужчынскім палавым органам». Інтэлігентны, далікатны правізар Разоўскі не разгубіўся, не збянтэжыўся, выйшаў з-за прылаўка, адышоў на некалькі крокаў у бок ад франта, адкінуў крысо халата, каб не перашкаджала, прысеў, разглядаючы пакупніка нібыта знізу, нібы падкрэсліваючы яго веліч і важнасць, сунуў акуляры на лоб і ацэньваючы павольна вымавіў: «Вы ведаеце? Папраўце гальштук. І так сыйдзеце».